Прывітанне, паважаныя сябры, слухачы і гледачы Еўрарадыё. У студыі працуе Марыя Вайтовіч, і гэта вірусны эфект. Праграма, дзе мы пераасэнсоўваем, як пандэмія каранавіруса паўплывала на нашае жыццё і працягвае яго мяняць. Дапамагаюць нам нашыя госці, гэта мастакі, настаўнікі, бізнэсоўцы, гэтак далей. Мінулым разам да нас прыходзіў былы супрацоўнік Мінадукацыі Сергей Альшэўскі. А сёння нашая госця гэта рэдактар сайта Рэспубліканскага саюза турыстычных арганізацый Лілія Кобзік. Прывітанне, Лілія. Прывітанне. Так, як вітаецца? Вітаемся зараз мы толькі так. Нагадваю, што за нашым жывым стрымам можна сачыць у сацыяльных сетках, гэта ў Фейсбуку, ВКонтакце, Аднакласніках. Пакідайце там, калі ласка, свае пытанні і таксама сачыце за намі на нашай афіцыйнай старонцы euraradыё.fm. Лілія, яшчэ раз вось прывітанне. Сярэдзіны сакавіка турыстычная галіна ў Беларусі бяздзейнічае. Попыт на путёўкі абваліўся, супрацоўнікаў скарачаюць, звальняюць, адпраўляюць у адпачынкі за свой кошт. Так распавядала мне яшчэ ў траўні старшыня Савета Рэспубліканскага саюза турыстычных арганізацый Аксана Бичун. Можаш прыгадаць той час, увогуле першыя ўдары каранавіруса па сферы турызма, што адбывалася і як увогуле ўсё прагрэсавала в нашем жыцці? Ну, удары былі цяжкія, яны былі цяжкія не толькі па нашым турбізнесе, па айчынным, але і па міравым, па сусветным. Мы бачылі, як гэта ўсё было, вельмі драматычна. Нам дасталася, можа, крыху мацней за іншых, таму што так здарылася, што дзяржава не надта падтрымала турбізнес, увогуле бізнес у гэтых абставінах. Былі нейкія захады, мы памятаем некалькі указаў, там нейкія арэндныя зніжкі, такія спробы нейкіх паслабленняў, але, на жаль, можна сказаць, што турбізнес, ён усё ж такі застаўся сам на сам, адзін на адзін з гэтай праблемай. Хаця на ўзроўні міністэрства таго ж нашага захады былі, яны былі, але проста не хапіла апошняй кропкі, мы ведаем, якая гэта кропка, каб зрабіць адпаведны захад, які зрабіў увесь, так скажем, міравы, там, заходні турбізнес, даўшы адтэрміноўку па выкананні тых самых абавязкаў перад кліентамі. Таму турфірмы выкручваліся самі сабой. І, у прынцыпе, можна сказаць, што гэта атрымалася. Можна сказаць, што на гэты час нейкі такі агульны пул утварыўся паміж кліентамі і турфірмамі. Кліенты зразумелі, што адбываецца, у якім стане турфірмы, у якім стане турбізнесу увогуле. Пайшлі насустрач, таму некага такога абвала, проста такога армагеддона, яго не адбылося. І тым часам зрабілася тое, што зрабілася. Некаторыя краіны адчыніліся для беларусаў. Мы зараз кажам толькі пра выязны турызм, таму што уязны турызм яго увогуле не стала, а вось унутраны ён па сваім шляху пайшоў. Это асобная тэма. Так, мы яшчэ гэта працягнем, мы кранемся гэтай тэмы, але давай больш канкрэтна. Я памятаю, што была такая інфармацыя, што каля 300 000 жыхароў Беларусі забраніравалі пуцёўкі на адпачынак за мяжой у 2020 годзе. Так? Падарожнікі загадзя аплацілі ад 10% да 30% кошту тураў, а турфірмы паспелі разлічыцца са сваімі замежнымі партнёрамі. Так? І адбылася вось такая праблема. Што гэта была за праблема, менавіта як яе вось вырашалі пасля? Я памятаю, што проста там былі нейкія моманты з заканадаўствам. Так? Заканадаўства беларускае, заканадаўства турыстычнае. Праблема ў тым, што турфірмы не маглі выканаць тое, што прапісана ў дагаворы. Яны не маглі адправіць чалавека на адпачынак, таму што закрытыя межы, і там нічога не працуе. Гэта першая. А другая праблема ў тым, што першая хваля была такога чалавечых такіх адносін да гэтай сітуацыі. Тады вярніце мне грошы. А грошы там. І тыя нашы партнёры, якія знаходзяцца ў кропках прыёму, грошы не вяртаюць, таму што ў іх заканадаўства змянілася. Іх заканадаўства дазволіла ім грошы не вяртаць да канца 2021 года.
Я вось памятаю, была таксама такая інфармацыя, што за мяжой, напрыклад, у Германіі і Грэцыі так урад дазволіў тураператарам замест адпачынку, які там сарвацца, даваць кліентам ваўчары тэрмінам на 18 месяцаў. Так што Так. яны значылі гэтыя ваўчары там. Ваўчары значылі тое, да чаго мы ў прынцыпе самі прыйшлі, толькі без заканадаўства, адтэрміноўку выканання гэтых абавязацельств. Чалавек пераносіць сваю паездку, калі ён можа. У прынцыпе, праз год, калі межы не адчыняюцца. Але ў нас па-іншаму сітуацыя склалася. Мы тут наперадзе планеты ўсёй. Потому что мы першие полетели, у нас был первый чартер у Европе. Это была Албания. И уже некую частку обязательств можно было выконать. Люди бронировали туры, там Греция, Испания, Кипр, что за угодно. Але починали открываться іншие напрамки, и турфирмы пропановывали. Хочете? Зараз мы не можем вас отправить там у Грецию, потому что Еўразвяз закрыты для нас. Але открылася Албания, пожалуйста, калі ласка, мы пераносим гэты тур. Адчыняецца Турция, Египет, Черногория. Калі ласка, давайте, хочете, не хочете, тады на наступны год ваша поездка откладывается хутчэй за ўсё, тому что нават калі открыецца зараз Европа для нас, это уже самый конец сезона, бархатный, аксамітны. Там месяц сезону, усе не паспеюць уляцець, это просто немагчыма. Таму шмат хто, мы зараз не можем просто прааналізаваць і просто выдаць нейкія лічбы канкрэтныя, шмат хто паляціць па пуцёўках гэтага года у наступным годзе. Цікава. А скажы, а ці шмат увогуле, я памятаю, што прадстаўнікі турфірм, з якімі я таксама размаўляла яшчэ раней, яны баяліся таго, што яны стануць банкротамі, што сапраўды былі не звальненні, скарачэння людзей. І ўсё ж такі адбылося такое, ці шмат турфірм сталі банкротамі і ці просто закрыліся? Не шмат, не адбылося. Але па-першае, некалькі фірм таксама закрыліся, але у турбізнесе, там у кулуарах казалі, што ў іх і так былі праблемы. Тыя, хто пачуваў сябе мацней, тыя, хто змог дамовіцца з кліентамі, а ў асноўным усе змаглі дамовіцца. Яны не зачыніліся. Такога просто апокаліпсіса не здарылася, але сітуацыя насамрэч цяжкая. Таму што калі шмат куды заходзіш у турфірмы, просто варта жалю. Там быў паверх, застаўся адзін пакой. Людзей было шмат, сядзелі менеджеры, уся эта мітусня, продажа путёвак, это вельмі прыгожы насамрэч бізнес. Вельмі прыгожы, людзі прыходзяць, яны купляюць этот адпачынак, это уражанне, это мару сваю гадавую. Это была атмасфера. А зараз, калі уваходзіш у звычайную турфірму, такой атмасферы няма. Трошки выправілася сітуацыя, тому што зараз ёсць праца. Што чалавеку патрэбна для шчасця, каб была праца, і там шэраг іншых нейкіх там прыярытэтных рэчаў зараз не кажам. Праца павінна быць. І калі чалавека адпраўляюць там, як ты кажаш, за свой кошт у нейкі там невядома, калі скончыцца гэты адпачынак, калі заразаюць зарплату і так там невялікую. Это ж драма. Это ўсё адчуваецца, калі заходзіш і бачыш. Конечно, можна сказаць, што нейкія руіны засталіся. Так бы мовіць, фігуральна. Мне просто цікава ўвогуле, як людзі жывуць без грошай. То бок, як можна працаваць, як усе жывуць, просто прабіваеш яшчэ одну дырачку ў поясе, як заціскаць гэтыя паяса. Потым Мне здаецца, кіраўнік краіны так калісьці раіў, так рабіць? Так і адбылося. Ён як раіў, так і адбылося. Потым ёсць нейкія накапленні. Потым это ж сям'я, адзін за кошт іншага там жыве. Варыянтаў шмат. Але лепш ад гэтага не сталася. І лепш не сталася ў прафесійным плане. Трэба працаваць. Каб нешта рабіць добра, трэба кожны дзень рабіць і рабіць.
ну, як пілот, я не ведаю, я заўсёды думаю, ну, яны ж там не леталі 2-3 месяцы, так? Это ж, ну, нейкая згубілася кваліфікацыя, так і ў турменеджера. Тая самая сітуацыя. Трэба пастаянна быць у гэтым варыве, трэба гэта рабіць. Нешта згубілася, але надзея яна ж там апошняй заўсёды памірае. І эта надзея яна падпітвала. І калі адчынілася Албанія, нашы агенты стаялі з шампанскім, со слезамі на паласе, ну не на самой паласе, канешне, там за будынкам, і так праважалі. І гэтыя кадры, просто у нас няма ні да чаго няма ніякага дзела, нікаму, ніякай справы, ніхто не звяртае ўвагі, як жыве бізнес, чым ён жыве, а гэта вельмі важна, гэта людзі. І гэтыя кадры абляцелі ўсю Еўропу, як нашыя менеджеры стаяць і праважаюць гэты самалёт, які урэшце кудысьці уляцеў. І это не тое, што думае дзяржава, што нашы грошы уляцелі там некуды за мяжу, там у Албанію, там или ў Чарнагорыю. Ну, так, это людзі паляцелі за ўражаннямі, это людзі паляцелі за здароўем, за адпачынкам. І пра здароўе, дарэчы, я яшчэ раскажу. І не так, як людзі думаюць, што там вірус, і мы нешта там прыцягнем, там вельмі пільна ставяцца да здароўя. Нават не так, як у нас. Шмат у якіх краінах, ва ўсіх краінах. І вельмі складаныя добрыя пратаколы. А ты лічыш, што ў нас пільна ставіцца да здароўя ўвогуле вось падчас гэтай пандэміі? Якія ў цябе прыватныя ўражанні наконт таго, як усё адбываецца? Ну, я не магу. Я буду ў плане турызма, так? Ну, у ракурсе турызма размаўляць. Я не магу сказаць, што пільна ставіцца. Таму што нам давялося, РСТО, давялося проста прасіць, мы пісалі паперы шматлікія нашаму Мінздраву, ну, калі ласка, выпрацаваць трэба. Так, гэтыя пратаколы па прыёму турыстаў. Калі ласка, зрабіце нам. Ці вы нам скажыце, што пратаколаў няма. Як у санаторыі трэба прымаць турыстаў? Як вазіць у аўтобусе фірме, якая ўжо задумалася пра нейкую экскурсіёнку? Дзе там? Ну там, як мы заўсёды гаварым. У тых краінах, дзе ўсё неяк рытмічна робіцца. Там это ўсё не трэба было ўгаворваць. Як мы ўгаворвалі ўказ падпісаць, які дае адтэрміноўку. Ён жа так і не падпісаў гэты ўказ. Таму што не да таго ж, не да бізнесу, не да турызму. Я памятаю, што яшчэ калі вярталі нашых беларусаў за мяжы, яшчэ на пачатку гэтага ўсяго, я памятаю, што мне распавядалі беларуска, якая прыляцела з Італіі, калі я запыталася, а бралі нейкі аналіз, там нешта. Яна кажа, ну, то бок у яго б не ўзялі, калі б яна не шукала па ўсім аэрапорце, дзе гэта можна зрабіць, усё, ёй нават ніхто не сказаў, што абавязкова трэба пайсці туды, там, ну, гэтак далей. То бок нават зараз. Таксама я слухала, што тыя людзі, якія прыязджаюць за мяжы і якія павінны сядзець у каранціне, за імі ўсё ж такі не сочыць, так, як казалі. А за кімсьці сочыць, а за кімсьці не сочыць. Аб чым гэта гаворыць? Аб тым, што няма нейкай такой сістэмы. Ну, як сказаць, правіл гульні. Тое, што турбізнес заўсёды дабіваўся ад дзяржавы. Правіла гульні. І каб яны не мяняліся. Я б не стала абвінавачваць там наш Мінздраў у нечым, таму што яны шмат у чым пайшлі насустрач і робяць правільна. А я просто сказала, што ну, няма, ну, тое, што я кажу, няма гэтай сістэмы, няма гэтай чоткасці, разумення, што мы паселі ў адну лодку, што трэба скампанаваць усе гэтыя складнікі, сачыць за здароўем людзей тых, хто тут жыве, нікуды не выязджае, ці выязджае, ці вяртаецца, што трэба даць жыць бізнесу, і это зрабіць правільна, што трэба у час увесці пратаколы правільныя. Ну, мы не хочам, мы ж не на каранціне, па-першае, а па-другое, мы не на каранціне, але мы не хочам, каб людзі тут развівалі турызм. Ну, это немагчыма ўсё неяк свесці ў адну. Дарэчы, так, наконт правілаў гульні, так, гэта заўсёды цікава, і мае першыя думкі, якія былі, што калі трошкі гэты, як у нас кажуць, каранапсіхоз
сыдзе, так, ўсё ж такі будзе цёплае, людзі пачнуць вандраваць па краіне. І так і здарылася, я бачу сваю стужку ў Фэйсбуку, я бачу, Так і колькі ўсяго здарылася. новага людзі пачалі. Гэта вось цікава, дарэчы, людзі нарэшце паглядзелі, а што ў нас ёсць прыгожае. Так, я тады думала, гэта ж самы час, напэўна, развіваць наш унутраны турызм. Ці змяніліся правіла гульні, так, у турфірмах, можа, нехта пераарыентаваўся і стаў занимацца менавіта унутраным турызмам. І, можа, з'явіліся нейкія напрамкі ў нас, там нешта такое. Ну, такое адступленне невялікае лірычнае. Мне заўсёды крыўдна чуць, што нарэшце людзі пачнуць вандраваць па сваёй зямлі. І мы заўсёды апошнімі гадамі так і гаворым. Нарэшце пачалі. І мы заўсёды як быццам бы занова адкрываем Беларусь. Ну, уже пора адкрыць і закрыць, і другі раз адкрыць, і проста гэтую тэму немагчыма стартаваць заўсёды. А мы як быццам бы стартуем. А чаму мы так гаворым увесь час? Таму што яна дасюль не адчыненая. А яшчэ таму, што мы робім так. Мы бяром некую тэму, як зараз, унутраны турызм. Ты правильно кажаш, ён неяк усплыў на некую паверхню. Бяром, клюём тэму і кідаем. І зараз мы забудзем, і не будзе унутранага турызму. Чаму так адбываецца? Ну, таму што няма ніякага такога агульнага уяўлення, як павінен турызм увогуле развівацца. Там 3 сектары: уязны, выязны, унутраны. Гэта павінна быць сістэма. Вот яна дасюль не склалася ў нас. Мы там кажам нешта недобрае, дзяржава, пра выязны турызм, але трэба развіваць уязны, унутраны, і прымаюцца нейкія акты, якія супярэчаць усяму гэтаму. Так не пойдзе. Таму, але цяпер рэнесанс нейкі адбыўся, і турфірмы звярнулі ўвагу. Часткова таму, што там няма чым было займацца. Там былі 2 месяцы проста нейкага такого прастою. Хтосьці ў адпачынак пайшоў, хтосьці некуды з'ехаў, хтосьці на вебінарах, і ты зуме сидзелі, не вылазілі з гэтага зуму. Што рабіць? Звярнулі ўвагу на Беларусь. Што ў нас ёсць? Што ў нас ёсць? Санаторый. У нас ёсць аграсядзібы, у нас ёсць актыўны турызм, ну так скажем, экскурсіі. З экскурсіямі там больш-менш усё зразумела. Вось, пільную увагу звярнулі на актыўны турызм, і некаторыя фірмы зрабілі цікавыя праграмы, проста такія сямейныя, там індывідуальныя, вялікіх груп не было, не магло быць, таму што эпідэмія на самым піку. Некаторыя у прыватнасці фірма, ну, назову, не реклама, таму што гэта проста такі шаг, крок, які патрабуе добры вопыт. Time Voyage проста ўзяла цельную гасцініцу, цельны отель пад управу і прадае, такога яшчэ не было, робіць пакеты. Таму што ў нас вельмі цяжка заняць турыста на Беларусі. Што там рабіць? Там камары вечарам, няма куды пайсці, а раптам там дрэннае надвор'е. Яны проста пакеты такія зрабілі. Я памятаю, што вось пакетамі раней было складана, таму што нашы, напрыклад, ты ж самыя гатэлі, так, гасцініцы, яны, адміністрацыя, напэўна, так, яны дамаўляліся нібыта, напрыклад, з расіянамі, з імі было там лягчэй працаваць, вось не было, не памятаю. Расіяне — гэта цікавая, такая хваравітая, можа, часткова, а з іншага боку вельмі такая тлустая, цікавая тэма для нашага турбізнеса. Яна зараз пертурбацыі такія перажывае, таму што расіяне вельмі пажаданыя для нас. Яны заўсёды былі больш багацейшыя, і зараз нават тыя ж санаторыі, аграсядзібы вельмі чакаюць на іх. Вельмі чакаюць, таму што там, дзе Беларусь $100 патраціць на адпачынак, расіяне 150 альбо 200. Ну так яны гавораць. Таму турфірмам, напэўна, было цяжка дамовіцца на нейкі пакет для сваіх. Абсалютна цалкам немагчыма было дамаўляцца санаторыямі, таму што санаторыі на 80% яны былі занятыя расіянамі. Браніраваліся напрамую ці праз нейкія там калектары, а турфірмы ўвогуле выпадалі. Яны і зараз так бы, ну, у нейкім такім стане, быццам бы санаторыі трохі пайшлі насустрач, даюць камісію. Там справа ў чым? Даеце камісію ці не даеце? Санаторыі кажуць, прадавайце, але для сябе. Самі накручвайце, камісію не даём. Ну як так працаваць? А ў рэкламу ўкласціся. Навошта нам гэта рабіць? Ну, кажуць турфірмы, у вас будзе прадукт у партфелі, яшчэ адзін. Это вам трэба.
Ну, як прапанова для турыста. Ой, не будзем гэтым занимацца. Таму шмат гадоў увогуле ніякай сувязі не было паміж, скажем, аграсядзібы і турфірмы зараз ніяк не звязаны. Это Але ж просто вось гэты асобна. добры вопыт, які ты кажаш, пакеты зараз ужо можна неяк складаць. Вось ваяж тур, ты сказала так? Тайм-ваяж. Тайм-ваяж, выбачайце, так. Што гэта за пакеты? Можа, нешта цябе вось уразіла? Не будзем Ну, ужо што за рэкламу пакеты? поўную даваць, проста цікава. Напрыклад, ёсць у нас запаведнікі, так, нацыянальныя паркі. І ты можаш там у Бярэзінскі просто паехаць, ну, там нешта для сябе там можа падбраніраваць трапу, так, паглядзець там з экскурсаводам на дзень, скажем, так, ну, сваёй кампаніі, і ўсё. Раз, другі там нехта з'ездзіў. А тут прапаноўваецца нейкі тэматычны там паход з нейкай там тэмай. Глядзім такую-то фауну там, ці нешта такое. Да? І ўсё ў гэтай тэме. Потым гасцініца, пражыванне, харчаванне, мастер-клас нейкі, магчыма. Ну, такі ў тэме. І ўсё это афармляецца. Ну, нейкая разумнасць і адсутнасць дзікарскага гэтага падыходу. Тое, што ў турызме, ў прынцыпе, цэніцца. І будзе, скарэй, хутчэй за ўсё, цаніцца ўсё больш, таму што гэта няшчасце, наша эпідэмія паказала, што ўсё ж такі арганізаваны турызм будзе жыць. І калі здарылася такое, вывазілі турфірмы, нават індывідуальных, самастойных турыстаў. Яны не маглі проста выехаць з нейкіх курортаў, дзе яны застралі там, ну, за мяжой. А турфірмы ўсе сваіх забралі. І тады ўжо толькі самастойныя турызмы прасіліся, калі ласка, вывезіце нас. Хаця да гэтага дэманізавалі же турбізнес. Ну, што гэты турфірмы? Просто пасрэднікі. Но это не так. Это не так. І зараз мы бачым па тым прадукце, з якім аперыруе менавіта наш турбізнес, калі б у яго было, ну, я не магу сказаць, што больш развязаныя рукі, але не было такога адчування, што яны чужыя, як быццам у сваёй краіне. Яны больше бы прадукту рабілі. Што Беларусь такая краіна, яна ўсё ж такі не апрацаваная у плане турызма. Прадукт павінен быць. Як кажа наша паважаная Галіна Патаева, якая ўзначальвае фірму «Віяполь», калі б яна па маршруце, ну, это флагман экскурсійнага турызму беларускага, калі б яна па маршруце не дамаўлялася ў кожнай кропцы, з гэтым рэстаранам у Несвежы, там, з гэтым сувеніршчыкам, з гэтым замкам, это ўсё бы разляцелася, і просто турыст, які просто так прыедзе ў Беларусь, он не заўсёды паабедае, там будзе вяселле просто ў тым рэстаране. Мы з ёй, дарэчы, таксама размаўлялі. Яна мне распавядала тое, што вось у гэты перыяд, у пандэмію было цяжка, калі раней уже былі там свае кропачкі нейкія, з кім можна дамовіцца, ўсё стала яшчэ цяжэй, таму што недзе закрылі там рэстарацыю, недзе не стаяць, уже не прадаюць гэтыя сувеніры, недзе ўсё гэта. Але ўсё ж такі яны малайцы, я памятаю, што яны там... Яны робяць, але ў Беларусі, што я хочу сказаць, няма індустрыі, тому што мы ж у сучасным свеце жывём. Мы не ездзім доўга на павозках, у нас усё хутка, у нас усё рытмічна, мы павінны там па трасе, я не ведаю, як едзеш там на Палангу, праз кожны, не памятаю, 5 кіламетраў іх ці што вот на этой трасе, там нешта ёсць, чык, там ты спыніўся, нешта паеў, там ты спыніўся, там нешта выпіў нейкі напой. І так далей. Індустрыя гэта. У нас такой індустрыі няма. Я ўжо казала пра эту сістэму. Яна не склалася, таму што мы не глядзелі цалкам, як гэта патрэбна было зрабіць у свой час на досвед, на вопыт, на досвед краін, якія прайшлі гэта. Калі я езджу у невялікія рэкламныя туры, Латвія, Літва, гляжу на іх маленькія мястэчкі, гарадкі, я разумею, што у нас ніводнае мястэчка, нават Несвеж, не кажучы ўжо пра паставы, там ці Друю няшчасную, не зроблены як прадукт. Просто, калі ўсё лагічна, ўсё па схеме, ўсё зразумела, шмат прапаноў, і турыст адчувае, да, што ён знаходзіцца ў асяроддзі турыстычным цікавым нейкім. А тут там можа нешта ўбачыш, можа не пападзеш, можа не пападзеш. Згодна. Я лічу, што трэба нарэшце звярнуць увагу на гэтую праблему, таму што мы гаворым пра гэта ўжо, колькі мы, напэўна, знаёмы. Я памятаю, калі я яшчэ пачынала працаваць у журналістыцы. Так мы, Маша, аб адным і тым жа гаворым. Чаму? І мяне таксама это дзёргае, што
штурхае. Чаму мы заўсёды аб гэтым гаворым? У нас дзве сферы, якія ў краіне добра развіваюцца. Якія? Ну, IT і агратурызм. Чаму? ну, тому что айтишные тягнуться. Нет, не. Таму што ім далі добрыя умовы і ніхто не перашкаджае. І яны не баяцца. Ну, трэба, каб добрыя умовы былі для ўсіх, роўныя умовы, так, як і для кандыдатаў у прэзідэнты на Ну, выступы і хацелася. так далей. Я, Так. дарэчы, прапаноўвала, калі ў нас ёсць адна хвілінка, я Ясно. скажу. У парадку самарэкламы. Я прапаноўвала некалі стварыць такі парк уязнога ўнутранага турызма. Як у нас ПВТ завецца айцішны? ПВВТ. Ну, так і па аналогіі. ПВВТ. І каб там былі умовы аналагічныя, ну, канешне, прэферэнцыі ўсе тыя падаткавыя, налогавыя, але яшчэ, каб была атмасфера разняволенасці, інкубатары, дзе толькі можна. Шмат фактурных беларускіх людзей, якія гатовыя гэта рабіць. Але павінна атмасфера разняволенасці абсалютнай быць. Ніякай не можа быць ідэалогіі у гэтым сэнсе, акрамя фактурнай беларускасці, нацыянальнай, тональнасці. Ёсць людзі, якія яе ведаюць. Мы можам быць моднымі і цікавымі. І што самае цікавае, я не так даўно ў нейкай праграме там чарговай развіцця уязновага унутранага турызму схапіла, злавіла сваю ідэю. Яна туды перакачавала, там што за артыкулы ці што. Я так падумала, ну так добра, ну няхай Можа, без не- мяне, але добра. Але потым падумала, што не зробіць. Таму што тут падаткі не галоўнае у тым, што развіўся агратурызм і IT. От атмасфера, якая створаная. Гэтыя людзі робяць, якія ў агратурызме, яны вельмі, дарэчы, вельмі цікавыя. Дарэмна там кажуць, што толькі з вяселлі там праходзіць. Гэта не так. Это просто спосаб выжывання этой вяселлі. У астатнім яны робяць усё верна, усё правільна ў агратурызме. У меня такое адчуванне, што мы просто яшчэ, моя думка, так, што мы да гэтага часу, чаму мы шукаем нацыянальную ідэю? Чаму мы там сімвалы нейкія свае шукалі ўвесь час? А яны ёсць, Мы- шукаць так, нічога так, не трэба. таму што Таму што вось- проста пад нейкай забаронай Ну, яны існуюць. Як у песні Войскага, мы жывем адначасова ў дзвюх гарадах, так? Ну- Здаецца, і адчуванне, што людзі нібыта вось яны хочуць так, ёсць карані, ёсць гісторыя, а нам даецца іншае. Але яно ёсць там, і яго не чакаюць. І на ўзроўні агратурызму яго не чакаюць. Это вельмі добра, дзякую, хоць нешта там не чакаюць. І яно развіваецца, таму яно развіваецца. І зараз, калі вы паедзеце, вы нідзе не забраніруецеся. Лілія, слухай, у нас засталось не так шмат часу, і ўсё ж таки давай Шкада. закранемся так, закранем нашу тэму. Я ведаю, што ты ў гэтым сезоне ўжо трошки павандравала. Дзе ты была? Было. Якія краіны для нас нарэшце ўсё ж таки адкрыліся, чаму і як нас там чакаюць, сустракаюць? Гэта вельмі важна, таму што на гэтым будуецца будучыня беларускага турызму. Нельга казаць, што важны толькі ўязны ці ўнутраны турызм. Яны ўсе тры вектары звязаны. Не будзе выязнога, і тыя палягуць. Это вельмі важна, каб это разумелі тыя, хто патрэбна разумець. Першая адкрылася Албанія. У нас 12 чэрвеня яна адкрылася для нас увогуле першая. Это быў першы чартар у Еўропе. Потым Турцыя з Егіптам і Чарнагорыя. Я хочу сказаць, што як чалавек, які пабываў у дзвюх краінах, адчыняў гэтыя чартары, там вельмі цікава паглядзець, як адбыліся самыя прынцыпы абслугоўвання, прыёму турыстаў. Эпідэмія, яна змяніла свет. Гэта дакладна. Мы можам сядзець і думаць, што там каронапсіхоз і ўсё ж такое. Калі углядзецца і зразумець, што адбываецца, яна змяніла свет увогуле і змяніла турызм. Это ўжо не той турызм, які быў. Канешне, шмат такіх знешніх перамен. Атмасфера бяспекі. Гэта тое, што я бы да нейкіх станоўчых фактараў аднесла. Мы баімся ляцець, хтосьці баіцца, хтосьці не баіцца. Баяцца не трэба, таму што там з'явілася такая натуральная атмасфера бяспекі. Калі ты выходзіш з самалёта, адразу скрынінгі, тэмпература, хто калі гэтым займаўся, адразу брызгаюць, пшыкаюць, дезінфекцыя цябе, там чамадана, і скрынінгі пастаянныя.
выходишь з атэля, заходишь у отель, на экскурсии, за твоим здароўем сачаць. Хто калі сачыў, так за нашим здароўем. Такога не было. Маски таксама, баяцца не трэба. Ну, што казаць, адкуда у нас это прыйшло ўсё это няшчасце? З Китаю. Кітай даўно і ў іншых краінах ходзіць у масках. Гэта таксама ну, некі такі спосаб захавацца ад нейкіх, нават проста рэспіраторных нейкіх там захворванняў. Баяцца не трэба гэтай маскі. Дыстанцыраванне. Раней ты ляжыш на пляжы, ну і побач з табой шмат хто ляжыць, таму што проста турыстаў шмат, лежакі так стаяць. Зараз такога няма. Беларусы адны на пляжах. Просто адны. Украінцы не падляцелі, рускіх няма, Еўропа адпачывае ў сябе, куды мы пакуль што не ўязныя, так? І на ўсіх гэтых пляжах, ну, амаль што адны, акрамя мясцовых жыхароў, але яны таксама, ну, як бы, ці то іх менш, ці то яны там, можа, больш у жніўні адпачываюць, ну, это сезоннасць гэтых адпачынкаў. Таму, калі мы прыляцелі, і зараз пляжы просто пусты. Это абсалютная атмасфера эксклюзіўнасці і бяспекі. Там няма ад каго просто падхапіць гэтую заразу. Змяніўся свет. І ў гэтым сезоне тыя, хто паляцеў адпачываць, яны не прагадалі, таму што яны пабачылі інфраструктуру ў свежым такім стане, яны пабачылі безлюдныя пляжы, яны карыстаюцца чысцюткім морам. Такое не заўсёды і не ўсюды ёсць. Але няма адчування, што сумна, што неяк чагосьці не хапае. Тут, ну, гледзячы для каго. Я не буду хлусіць. Шумныя, весёлыя кампаніі маладзёжы, якія, ну, мы ведаем, што яны уначы тусяць, а потым спяць і ў 6 гадзін вечара выходзяць толькі на пляж. Ім, можа, і няма чаго будзе рабіць, таму што няма дыскатэк, зачыненыя клубы начныя, моладзь як адпачывае, вельмі шчыльна адзін да аднаго. У час эпідэміі, панэпідэміі гэта ж немагчыма, таму яны проста зачыненыя. Няма танцаў, але ёсць жывая музыка, ціха, спакойна, для рамантыкаў, для сем'яў, для тых, хто стаміўся ад этой нашай бяды у розных сэнсах. Я думаю, што гэты год для ўсіх быў складаны. Вельмі складаны. І скарыстаць гэтай магчымасцю, і, Маша, не будзем яшчэ адзін складнік скідаваць з рахунку цэны. Яны ў гэтым годзе вельмі салодкія цэны. Так. Цены таких ніколі не было. То бок не паднялі наадварот. То бок не карыстаюцца праблемы. А падымаць няма куды, потому што няма каму купляць. Тут няма пра Беларусь, Турцыю і ўсю Чарнагорыю яна ж не можа запоўніць. Это немагчыма. Падымаюць, калі вялікі попыт, а тут няма такога попыту. То бок, Лілія, мы можам ездзіць зараз, так, у Чарнагорыю, пакуль яшчэ можам, так? Не пакуль я хочу просто, карыстаючыся гэтым момантам, абавергнуць тыя чуткі, якія пайшлі, што ў Чарнагорыі нешта здарылася там нейкае. Яны насамрэч змянілі правіла прыбывання людзей на свежым паветры цяпер у масках. Трэба знаходзіцца. Ну, увогуле усе змены, якія адбыліся. Эпідэміі у нашым, ну, прадстаўленні, якое мы маем, што там нешта адбылося, нейкі там узрыў захворвання, там нічога такога не было. А у Чарнагорыі можна зараз абсалютна спакойна, цалкам адпраўляцца на поўначы, там на мяжы з Сербіяй ёсць праблемы з павелічэннем захворванняў. На ўзбярэжжы цішына паўнейшая. Адзін хворы ў дзень у Будві толькі. Я глядзела па статыстыцы. Адзін. Што это такое? Это, ну, так. Кожны дзень. Так, Албанія, Чарнагорыя, Турцыя і Егіпет. Так. На гэты час. Можа, ёсць яшчэ нейкія прагнозы, перспектывы. Ну, чакаем, конечно, мы чакаем на Еўропу, на еўразвяз, можа быць, адчыніцца. Вельмі спадзяемся, што некія краіны будуць не чакаць сінхроннасці адчынення разам з усімі, а тая ж Грэцыя, ці Балгарыя, ці Кіпр самі пачнуць адкрывацца для нас. Харватыя. Грузія ўжо аб'явіла, што до канца жніўня не адчыніцца, на жаль. І таксама вельмі чакаем Прыбалтыку. Потому что это наше море, ну, так бы мовить, так, Паланга, Юрмала, что отчинится для нас, и мы сможем, конечно, поехать хотя бы там на бархатный аксамитный сезон.
Паважаныя сябры, я нагадваю, што гэта была праграма «Вірусны эфект», праграма, дзе мы пераасэнсоўваем, што адбылося, як мянялася і змянілася і працягвае мяняцца нашае жыццё падчас пандэміі. Са мной у студыі сёння размаўляла Лілія Кобзі, гэта рэдактар сайта Рэспубліканскага саюза турыстычных арганізацый. Мы размаўлялі пра турызм. Спадзяюся, што выбары скончацца, нешта добрае ўсё ж такі павінна адбыцца ў гэтай краіне, і мы зможам адпачыць і адкрыюцца новыя гарызонты, новыя краіны, новыя маршруты, і таксама ацаніце, калі ласка, сваё. Да пабачэння. Да пабачэння.